Русский свет. Что это такое? Нагода докопаться до суседа. СССР, ностальгія. Тут такі з рускім мірам шмат нестыковак і непрыгожы. Праблема ў тым, што ён працуе. Лукашенко, на ваш погляд, ён прыхільнік рускага свету? Беларусь стала такім полігонам русифікацыі. Стуль маскалі, а стуль шведы. Нема дзе дзецца з вялікай беды. Маскаль гэта асобна, русін гэта асоба. Свіння не статак, маскаль не чалавек. Хлопцы, дзяўчаты, як вы зразумелі, сёння будзе вельмі цікавы выпуск пра рускі свет. Я буду разбірацца з рускім светам і раскладваць усё па паліцах разам з топавым гісторыкам, прафесарам Паўлам Церашковічам. Чаму рускі мір працуе? Чаму расійская прапаганда страшней за прапаганду Геббельса? Чаму трыадзіны народ гэта поўная лухта? Ці з'яўляецца Лукашенко адэптам рускага свету? Што не так з добрымі рускімі і бонусам? Шмат крутых прыказак і прымавак пра маскалёў. Карацей, гэта будзе вельмі цікавы, гістарычны і адначасова натхняльны відос. Ну і адразу папрашу вас паставіць падабаешку гэтаму відэа, напісаць пад ім каментар, бо ўсё гэта прасоўвае нашае відэа ў алгарытмах Ютуба. Ну і самае галоўнае, даглядзіце гэтае відэа да канца, бо там будзе вельмі цікава і разам з тым вельмі натхняльна. Усё тое, што мы любім. Ну што, наперад. Тун-тут. Зараз на маім канале шмат гісторый пра рускі свет, пра Расію, якая захоплівае, не захоплівае, якая павінна разваліцца, не павінна, гэта ўсё іншае. Але мне вельмі цікава паразмаўляць сёння з вамі пра тое, што такое рускі свет і чаму гэта бяспечна, небяспечна і што нам, беларусам, з гэтым зрабіць. Рускі свет, вельмі коротка, каб такія людзі, неафіты кшталту мяне, зразумелі, што гэта такое. Я б лепш сказал рускі мір. А ў чым розніца? А у тым, што нават у англамоўным свеце эксперты яны не перакладаюць, а просто даюць транслітарацыю. Калі коротка, рускі мір гэта такая нагода дакапацца да суседа. Само гэтае словазлучэнне рускі мір укінуў у сярэдзіне 90-х рускі філосаф Пётр Щедравіцкі. Ён казаў, што рускі мір гэта сеткавая супольнасць людзей, якія размаўляюць на рускай мове, па-за межамі Расіі. Ягоная думка была такая, што калі Расія хоча застацца вялікай дзяржавай, то трэба падтрымліваць гэты рускі мір. І на гэтым кропка. Ну, здаецца, абсалютна нармальна. У кожнай краіне пэўная частка грамадзян, не грамадзян, там, суайчыннікаў, гэтак далей жыве за мяжой, іх падтрымліваюць, гэта норм. Але 2007 год адбываецца трансфармацыя гэтага паняцця, і акадэмік расійскі Вадзім Цішкоў піша артыкул вялізны на ангельскай мове, дарэчы, амерыканцы яму заплацілі за гэта было супер. Што такое рускі мір? Рускі мір гэта абсалютна унікальная з'ява, а рускі мір гэта людзі, якія не толькі размаўляюць па-руску, не толькі тыя, хто ведаюць рускую культуру, а тыя, хто падтрымліваюць палітыку Расіі, лічы Кремля і Пуціна. І ў сваім артыкуле ён яшчэ дапісаў такое, што вось калі за межамі Расіі у дзяржаве нейкай больш за 30% насельніцтва размаўляе на рускай мове, Расія павінна ціснуць на эту краіну, каб зрабіць рускую мову другой дзяржаўнай або дамагацца федэралізацыі. Вот праграма, як дакапацца да суседа. І вось пасля анексіі Крыма, калі заключаліся гэтыя мінскія пагадненні, дарэчы, там гэта ўсё туды і ўвайшло. Або давайце федэралізацыю, або давайце рускую мову дзяржаўны. Вось так яно працуе. Ну, а далей гэтая канцэпцыя стала мяняцца ў бок больш і больш агрэсіўнай, і я вось звярнуў увагу на такога прадстаўніка гэтай ідэалогіі Тимофей Сергейцаў. Ён, дарэчы, вучань Щедравіцкага. Сергейцаў ён у 22-м годзе, калі пачалася агрэсія маштабная, ён напісаў артыкул, што Расія павінна зрабіць з Украінай. Вось таксама, вот як дакапацца. Да? Асноўны сэнс такі. Трэба забіваць як мага болей падчас вайны. Але ўсіх забіць тэхнічна немагчыма. Разумееце, праблемка ў чалавека, да?
что только тэхнічнае, гэта мараль, пра мараль гаворкі няма абсалютна. А таму трэба будзе Украіну акупаваць, ну і там дэнацыфікацыя, дэўкраінізацыя, забараніць назву Украіны, усе украінскія кніжкі знішчыць і гэтак далей, і гэтак далей. Вось што такое рускі свет. Маніпуляцыя гісторыі. Вось артыкул Пуціна пра украінцаў. Класічны прыклад. Я не думаю, што сам Пуцін яго пісаў. Там бачна, што працавалі і гісторыкі прафесійныя, але не сумленныя. І сюды яшчэ трэба дадаць культ перамогі, які трансфармаваўся ўвогуле ў культ вайны, у культ гвалту. Што мяне больш за ўсё, і зараз вось гэта трапіла ў Беларусь апошнія гады, гэта дзіцячыя парады у дзіцячых садках. На гэта глядзець проста немагчыма. Ці калі там мамашы з вазочкамі ідуць, і немаўляты там у камуфляжы спілёнутыя. Вяршыня ўсяго гэта вось культ Калашнікава. Калі, гэта прылада забойцы. І вось яны ставяць помнік Калашнікаву ў цэнтры, які нібыта быў вынаходцам. Ну і зразумела, што вакол усяго гэта круціцца. Так што тут вельмі шмат розных ідэяў, і эксперты яна кажуць, што гэта такая заблюреная ідэалогія. Калі раней, возьмем 20-е стагоддзя, да? Вось Гітлер, вось Майн кампф, все зразумела. Ці там Савецкі Саюз, вось кароткі курс ВКПБ, таксама все зразумела. Мао Цзэдун, вось яго цытатнік. А тут вось няма такога, няма за што ухапіць, яно вось раскідана. Ну і вельмі часта кажуць, гэта штосьці такога асарці ідэалагічнага, і там, калі трэба зачапіць Украіну, будзем выкарыстоўваць вось гэта. Калі Германію, то будзе тое. Калі возьмуцца за нас, таксама там з гэтага асартымента знаю. На мой погляд, суб'ектыўна, рускі свет, ён не эстэтычны. Рускі свет зараз выглядае прывабна. Калі мы возьмем тую ж нацысцкую ідэалогію, яе эстэтыку, трэба ж ведаць, што Адольф Гітлер быў мастаком. Вось, і нібыта эскізы там эсэсаўскай формы, гэта яго творчасць. Тут, эстэтыка зусім іншая, але глядзіце, як яна мянялася пасля 22-го года. І зараз я не часта гляджу навіны расійскія, але вось глядзеў там, дзе Пуцін выступаў на дзень флота. Я гляджу, гэты афіцэр у нейкай такой формы незразумела. Раней такой не было ў Савецкім Саюзе, і нават у Расійскай імперіі яна была іншая. Тут штосьці выдумалі новае, загадавае, ведаеце, такі зорныя войны, нейкія эпізоды. Імперская форма. Вот, як маглі, так зрабілі, што ж тут робіш. З рускім мірам шмат розных нестыковак, і непрыгожы, і ўсё. Праблема ў тым, што ён працуе. І вось гэта бачна. І уся гэтая сумесь, коктейль, ён мае такую магутную здольнасць да палітычнай мабілізацыі людзей і ў самой Расіі. Да гэтага часу, будзем шчырамі, значная колькасць расіян падтрымлівае вайну. І за мяжой рускія, мяне асабліва здзіўляе гэта вось рускамоўныя ў Германіі, да? Нібыта па паходжанні немцы там вярнуліся з Казахстану, пражылі 20-30 гадоў у Германіі, ўсё роўна вось Пуцін, рускі мір, все, гэта ім мілей за Германію. Я, калі шчыра, не разумею, чаму вось гэтыя наратывы такія папулярныя. Далучэнне да імперіі, яно кожнаму чалавеку дадае пачуццё сваёй значнасці. І імперскі светапогляд такі, што ім да ўсяго ва ўсім свеце ёсць справа. Да ўсяго можна дакапацца. А выхоўвалася гэта дзесяцігоддзямі, асабліва ў апошні час. Я памятаю, выпадкова глядзеў расійскія навіны, калі яны руйнавалі Алепа. Гэта вось адно са злачынстваў рускага міра, там горад-мільённік, якія вось зруйнавалі, колькі там
тысячаў людзей загінула невядома. І што паказвае расійскае тэлебачанне? Прагноз надвор'я ў Алеппа. Каб вось рускім лётчыкам было добра вось там лятаць і бамбіць гэты горад. Вот так гэтым пранізана ўсё, прапітана. Вось і таму яно спрацоўвае. Рускі мір гэта гісторыя, калі хаця б 30% насельніцтва ўкраіне размаўляе па-расейску, гэта вось шлях для таго, каб навесці парадак, дакалупацца да суседзяў. Ну, у Беларусі размаўляе па-руску 90. Можна ли казаць, што Беларусь гэта ўжо частка рускага міра, ці я перабольшваю? Пакуль што не. Але вось спробы дакалупацца, яны становяцца ўсё больш моцнымі. Гэта называют інстытуцыі мягкай сілы, да? Россупрацоўніцтва. Ёсць такая арганізацыя па сувязях з суайчыннікамі і па краінах СНД. Так яна прыкладна называецца, дзяржаўная арганізацыя. Асноўная мэта – гэта прасоўваць рускую мову, рускую культуру. Звычайна у іх за мяжой, калі яны працуюць, ёсць два прадстаўніцтва, так званыя рускія дамы. У Беларусі іх зараз 4. Больш нідзе ў свеце такога няма. Плюс яшчэ ёсць кансультатыўны пункт у Магілёве. То бок лічыце 5. Амаль усе обласці накрытыя. Потым ёсць дом Масквы у Мінску, які займаецца мэтанакіравана суайчыннікамі, мае вялізны бюджэт, да $500 000 у год. Ну, я не ведаю, што там да чаго даходзіць, ведаем гэтыя расійскія традыцыі, але ён ёсць. Ёсць фонд «Рускі мір». Ён не такі актыўны, як Россупрацоўніцтва, але таксама вось яны у красавіку абвясцілі, што яны будуць ствараць свой новы цэнтр у Гомельскім універсітэце. Ёсць фонд імя Гарчакова. Гэты фонд таксама паказальны. Мае два замежных прадстаўніцтва. Адно ў Тбілісі, другое ў Мінску. Займаюцца яны тым, што яны даюць стыпендыі маладым навукоўцам. А зараз, шчыра кажучы, калі ўсе заходнія гранты перакрытыя, ну, шмат каму прыходзіцца падавацца туды. Ёсць ваенна-гістарычнае таварыства, праграму пабудовы помнікаў. А то ў Беларусі мала ваенных помнікаў, да? Уся краіна пракрыта, не, мала, і там паказалі, іх прадстаўніцтва няма, але ёсць прадстаўнік. Гэты прадстаўнік па сумяшчальніцтву дырэктар інстытута гісторыі у Акадэміі навук Вадзім Лакіза. Таму вось бачна, што актыўнасць вельмі высокая. І яшчэ я дадам, гэта такія апошнія навіны. У Беларусі дзейнічае амбасада ў Мінску, два генеральных консульства ў Брэсце і Гародні. І вось яны недавно абвясцілі, што ў Віцебску, Магілёве і Гомелі яны будуць адкрываць аддзяленне сваіх амбасадаў. Такая колькасць дыпламатычных прадстаўніцтваў у Расіі ёсць толькі ў Кітаю. Ну, ў Кітаю, зразумела, а што да нас дакапались? І калі вось паглядзець, чым яны там займаюцца, тое ж самае Россупрацоўніцтва, рускія дамы, так, там ёсць курсы рускай мовы, на якія прыходзяць замежныя студэнты. Так, там ёсць вечары, там памяці Есеніна, Лермонтова. Усё гэта ёсць, гэта так. Але безліч дакументальных кінасужак, прысвечаных вайне в Украіне. Я там налічыў іх за паўгады каля 40 было паказана. Выставы, нацысцкі рэжым в Украіне, гэтак далей. Ці там акцыя «Давайте збіраць цёплыя рэчы для наших бойцов на СВА», ці «Давайте напишем им там листы, повіншуем з Новым годом» и гэтак далей. То есть ідзе самая такая адкрытая прапаганда вайны. Плюс вот да чаго дакалупаліся, да гісторыі. У Мінску і ў Гомелі ёсць гістарычныя клубы. Ну і, напрыклад, паседжанне клуба прысвечанае Мурав'ёву вешальніку, што гэта выдатнейшая асоба беларускай гісторыі, парадак навёл і гэтак далей. Ці была асобная лекцыя, прысвечаная трагедыі ў Катыні. І лектар сцвярджаў, што гэта ўсё фальшыўка,
што НКВД забівала польскіх афіцэраў, гэта зрабілі немцы. Вось так яны працуюць. Плюс паляванне на моладзь таленавітую, бо Россупрацоўніцтва штогод дае 1300 стыпендый на навучанне ў Расіі, і гэтая стыпендыя пакрывае навучанне, дае саму стыпендыю, дае інтэрнат і нават пакрывае выдаткі, каб даехаць да ўніверсітэту. То бок умовы выдатнейшыя. Ну, гэта апошнія 3-4 гады яны даюць 1300, а калі параўнаць з 19 годам, то колькасць стыпендый павялічылася ў 18 разоў. Вось чым яны займаюцца. А ў Беларусі ёсць супраціў, я бачу, на розных узроўнях. У лістападзе неяк тое самае Лукашенко сам раздражнённа сказаў, што мы тут павінны за Россупрацоўніцтвам шыхтамі хадыць. З чаго гэта незразумела, але ж штосьці такое ёсць. А была нейкая сварка паміж Міністэрствам адукацыі і Россупрацоўніцтвам за гэтыя стыпендыі. І невядома, што казала наша міністэрства, бо ўсё гэта пахаванае. Але быў адказ публічны, у тыя часы кіраўніком быў Прымакоў, гэта ўнук таго Прымакова, ён казаў, не, мы не збіраемся выкачваць мазгі таленавітыя з Беларусі. У нас сваіх хапаюць, яны ўсе вярнуцца. А вы ўвогуле глядзіце, у вас у Польшу моладзь уганяюць. Так што там пэўныя такі канфлікт ёсць. У гэтым годзе штосьці адбылося ў Гомелі, і там дырэктар Рускага дома напісаў, вось тут некаторыя незадаволеныя нашай актыўнасцю, але мы тут дзейнічаем афіцыйна, акрэдытацыя ёсць, і што гэта значыць, я не ведаю. Но і я заўважыў, у гэтым годзе, гэта доўгі час Лукашенко не даваў прарасійскім сілам правесці гэты бессмертны полк. Яму гэта не падабалася, ён казаў, вось ёсць, Беларусь памятае, і гэтага дастаткова. У гэтым годзе яны дамагліся, но толькі не ў Гомелі. У Віцебску, Магілёве, у Брэсце, у Гародні паўсюль было, і ў Мінску таксама, што ў Мінск прыцягнулі там з Расіі, там, з Ніжняга Новграда, з Казані там. Я магу нагадаць, гэта было ўжо некалькі гадоў таму, адна дама абараніла дысертацыю пра рускі мір у Беларусі у Акадэміі кіравання, не абы-дзе. Дысертацыя доктарская. А высновы галоўныя, што беларусам гэта не падыходзіць. Расійскі місіянізм, ненавісць да захаду і гэтак далей, што гэта не нашае, как. Ну, нічога, працуе, дысертацыю зацвердзілі. Ці я там чытаў артыкул намеснік дырэктара Інстытута перападрыхтоўкі следчых. Абсалютна супраць рускага міру. Касцеріл іх там толькі так. Здаецца, ўсё нармальна. Практычна ўсе сацыялагічныя апытанні апошніх гадоў, апошніх нават дзесяцігоддзяў, яны сведчаць, што пераважная большасць беларусаў не хоча, каб Беларусь стала часткай Расіі. Дзесьці там 4-5% гэта максімум. Гэта паказчык. Так, вялікая колькасць схіляецца да таго, што трэба быць бліжэй да Расіі, чым да еўразвязу. Але гэта залежыць ад часу. Залежыць ад канкрэтнай сітуацыі. Бывала раней, што і значна болей было прыхільнікаў еўразвязу. Ці ўвогуле гэта, выключна па-беларуску. І з еўразвязам, і з Расіяй. Я думаў прапанаваць вам 5 людзей, якія зрабілі для Беларусі горш за ўсё. Галоўныя, там, я не ведаю, мярзотнікі, можна такое слово сказаць? Мярзотнікі. Галоўныя мярзотнікі ў гісторыі Беларусі. Лукашенко, ок ці не ок? Не, зусім не ок. Хто горш яго? Таму што ён скраў нашу свабоду. Гэта вор. Муравьёв туды ж, у тую ж колоду. Давайте дадам своих. Алексей Михайлович, русский царь, война сярэдзіне 17 стагоддзя. Вось яна самая страшная ў гісторыі Беларусі. Таму што загінула палова насельніцтва. А на ўсходзе Беларусі да 80%. А чаму пра гэтую вайну
ніхто не кажа. Ну, чаму ніхто? Ёсць тыя, хто кажа, Ну ладно, гісторыкі. окей, я маю на ўвазе, што гэта ну не папулярная гісторыя, то есть гэта такая не мейнстрымная, так сказать. Зразумела, што савецкая дзяржава не хацела пра яе ўспамінаць, хаця першыя звесткі пра яе я для сябе знайшоў у першым томе гісторыі БССР, выдадзенаму дзесьці там у 70-х годах. Там гэта было пазначана. Дэмаграфічны крызіс, спасылкі на тое, як скарацілася колькасць насельніцтва. А ў беларускім фальклоре захавалася такая прыказка, это 19 стагоддзе, 200 з нечым гадоў прашло. Стуль маскалі, а стуль шведы. Нема дзе дзецца з вялікай беды. Народная памяць захоўвала, да. Яшчэ ёсць І персонаж. Гітлер, зразумела. Да, тут няма ніякіх сумненняў. Да, акупацыя была жудаснай. Адным радку цікава, що і Лукашенко, і Гітлер. Пасля Чарнобыля у меня да Горбачёва стаўленне такое. Распавядзіце, чаму? У гэтым годзе пісалі ўспаміны, і я ўспомніў пра Чарнобыль. Ён жа бахнуў з суботы на нядзелю, ніхто нічога не ведаў. Панядзелак, а я тады ў аспірантуры вучыўся, я збіраюся, выхожу з дому, і было надвор'е, можа падобнае, такі моцны ветер, а толькі аблокі былі зелёныя, вот такога колеру, как лісце. Я такіх ніколі не бачыў. А ўжо бліжэй да вечара пашла інфармацыя, і прыйшла яна ў Соснах пад Мінскам, там же цэнтр даследавання ядерных, і туды прыйшлі супрацоўнікі, а ў іх усё, што магло там сігналіць, усё зашкалівала, яны ўсё праверылі, а яны думалі, што ў іх бах, там маленькі рэактар ёсць, і дырэктар патэлефанаваў да Слінкова, вось гэтага гада можна запісаць. І ён кажа, што штосьці адбылося, трэба выратоўваць насельніцтва. Тот казаў, я ведаю, што адбылося. У Чарнобылі аварія, і пашоў ты. Ад тых супрацоўнікаў прыйшла інфармацыя і парады, што рабіць. То бок яны сказалі, усё, вокны, двері зачыніць, нікуды не хадзіць, некалькі разоў прыборку зрабіць у хаце. Другая там крыніца інфармацыі шведскае радыё. На рускай мове яго чамусьці не глушылі, і там распавялі пра маштабы выбуху, а хтосьці ляцеў з карэспандэнтаў і бачыў, там быў слуп кіламетраў 10 вышынёю, такі з чорнага дыму, як яліна вострая. Галоўнае, што вось мне непасрэдна дапамагло польскае радыё. На польскай мове гэта цудоўна было чуваць. І яны казалі, малако не піць, малочныя стравы не есці і прымаць прэпараты, якія маюць ёд. І гэтыя пігулкі антыструмены, яны каштавалі 3 копейкі. Вось літаральна 3 копейкі. У кожнай аптэкі іх была без... Ніхто, аніводная падла не сказала, што іх трэба ўжываць. І яшчэ я памятаю, там вось першы, другі дзён, у двары сядзяць мамашы з дзеткамі, там песочніца, я падхожу, забірайце. Да пашоў ты, што ты тут там. Праходзі некалькі дзён, усё вымерла. І адзіны у нас быў прыбіральшчык у двары, стары татарин, дарэчы, нямы дзядзька, інвалід. А ён усё прыбіраў. Праз 3 месяцы памёр ад рака лёгкіх. Яму ніхто нічога не сказаў. Вось гэта у меня такія ўспаміны, так што вот Сунькова з Гарбачёвым можна запісаць. І як яны дзетак потым пагналі. 1 мая, ўсё дэманстрацыяй і ў Хойніках, і ў Гомелі. А хадзілі чуткі, я не ведаю, правда гэта ці не, но сваіх дзетак сабралі і нібыта адправілі ва Владзівасток. Вось гэта пра Чарнобыль. Так што гэтыя Суньков так дакладна. Чаму вось для Беларусі рускі мір гэта такое сабе? Далей будзе то, што Беларусі не будзе, і беларусаў не будзе. Ёсць такі адзін з самых вядомых ідэолагаў рускага міру, Александр Дугін. І ён, дарэчы, вось прапісаў, якім павінен быць свет у будучыні.
што трэба пабудаваць новую імперію. У гэтай імперіі рускія будуць кіруючай нацыяй. Іх трэба выхоўваць у духу нацыянальнай выключнасці. Ну, амаль нацызм Так я такі. вось толькі хацеў вас перабіць. Так вы ж пра нацызм Так, 41-го абсалютна. І яму абсалютна не сорамна. Ну і зразумела, што ніякія ўкраінцы і беларусы гэтай імперіі не патрэбны. Гарматнае мяса. Всё. Плюс тэрыторыя Беларусі. А навошта тэрыторыя рускім? Ну, я памятаю, адзін палітолог мне сказал, ну, Беларусь нам патрэбна як стратэгічная глыбіня, каб было адкуль драпаць. Таму што калі вось драпаць ад Смаленска, так мы Маскву згодзім. А калі ад Брэста, то ну, вось у канцы 18 века, стагоддзя, даруйце, Беларусь стала часткай расійскай імперіі. Дзеля чаго? Дзеля таго ж самага. 1812 год. Сталі Беларусь абараняць? Не. Першая сусветная вайна. Ну, палову Беларусі-то здалі. Вялікая айчынная, як яе называюць. Колькі там? За некалькі тыдняў кінулі. Ну, потым прыйшлі вызваляць. Гэта зразумела. Ёсць повод. Але, ну, не сваё можна і кінуць. Так а што рабіць, каб нам, беларусам, аддаліцца ад гэтага рускага міру? Бо нам-то з Варшавы больш-менш проста аб гэтым казаць, але людзям унутры краіны гэта ўжо ў разы складаней. Зноў жа такі, калі там хлопец з дзяўчына ў старэйшых класах, то ім можна штосьці патлумачыць, так? А вось калі дзіця ў дзіцячым садку, то як ім патлумачыць? Казаць, што гэтых дзядзек гнаць нужна ці хавацца ад іх? Я, шчыра кажучы, не ведаю. Мне цяжка штосьці параіць. Я вось неаднаразова казаў, што сённяшняя расійская прапаганда гэта наймацнейшая прапагандысцкая машына, якая калісьці існавала ў гісторыі чалавецтва. Нават мацней за Геббельса? Конечно, у Геббельса не было этих самых тиктоков, там, сацыяльных сетак, бросаў, усяго. З пункту гледжання тэхнічнага магчымасці не параўнальна большая. А з іншага боку, вось калі параўнаць з савецкай прапагандай, ну, яна таксама была гідкая, но ўсё ж такі там былі нейкія маральныя межы, нейкія чырвоныя лініі, якія, ну, не дазвалялася пераступаць. А тут, калі ледзь не кожны дзень там, вось мы там пераўтворым у ядерную пустыню Европу, мы туды кінем бомбу, мы сюды, трэба ўсіх знішчыць, закапаць і гэтак далей, і гэта кожны дзень усё ідёт. І таму гэта самае страшнае вось з усяго, што было створана у гісторыі чалавецтва, і на сённяшні дзень хто з імі можа зраўняцца? Ніхто. Адзінае, я лічу, што мы можам рабіць, гэта умацоўваць беларускую ідэнтычнасць і дэманстраваць, што мы еўрапейскі народ. Не еўразійскі, там, не трыадзіны рускі народ. Мы еўрапейскі народ па шмат якім паказчыкам. Трыадзінная святая Русь, вось так яны як гэта кажуць. Слухайце, чаму гэта лухта? Ну, проста яно нават гучыць як лухта. Трохгаловых смокаў не бывае. Тое ж самае тут. То бок гэта ўзнікла ў 19 стагоддзі, хаця сам тэрмін з'явіўся раней, не будзем гэта кранаць сёння. Вось у 19 стагоддзі, калі вось не прызнаваць існаванне беларусаў і украінцаў было ўсё ж такі немагчыма, а з другога боку прызнаваць, што яны асобны народ, таксама было немагчыма. Таму і вось прыдумалі гэтую абракадабру трыадзінны народ. І нават вось у расійскай імперіі быў адзіны перапіс 1897 года, там все ідуць рускія, вызначалася па роднай мове. Ну вось все ж такі можна было пазначыць, што родная мова беларуская ці украінская. Адрозненні былі. Вось гэта адтуль усё. Гэта, ведаеце, гэта чымсьці нагадвае двухгалового орла. Адкуль увогуле двухгаловы арол стаў гербам сучаснай Расіі. На самой справе гэта быў герб Візантыі, які з'явіўся, так званы герб прэтэнзій. То бок Канстантинополь меў прэтэнзіі на Італію,
на заходнюю Рымскую імперію. І тому вось так было прадэманстравана, што імперія адна, а две галавы Рым і Канстантинополь. А потым Канстантинополь быў захоплены туркамі. Племенніца апошняга імператара збегла, жыла пры двары папы рымскага, а у Івана III памерла першая жонка. Ён пабраўся шлюбам з гэтай Сафіяй Палеалог і у пасаг взял гэты герб. І гэтым гербом ён стал прэтэндаваць не просто, што это самае, што вось герб такі, а што ён кесарь. Вот само слово царь, яно паходзіць ад гэтага слова кесарь. А што значыць кесарь? Цэзарь. Што ён вось нашчадак рымскіх і ніякіх там сувязей не было абсалютна, да, па жонкі герб атрымаў. Вось двухгаловы арол, а тут трохгаловы народ. Это прыкладна ж падобнае такое. А чаму ўсё гэта у галавах шмат каго, асабліва тых, хто паспеў там закрануць СССР, яно працуе не з майго, з больш старэйшага пакалення, усё адно вось гэтае мы адзіная СССР, ностальгія. У меня тады пытанне, а ці можна вось ностальгіваць, любіць СССР і пры гэтым быць антыімперцам? Паглядзіце вось по тым самым перапісу 1897 года 98% беларусаў гэта былі сяляне. Прыгон адмянілі, яны сталі вольнымі людзьмі, не адразу, бо 20 год там усё это все шапляла, потым вызваліся 80-е гады. Гэта вось перыяд 20 год, калі дэмаграфічны выбух. За 20 год у 2 разы павялічыўся. Ніколі не было такога у гісторыі Беларусі. Больш-менш сталі сяляне жыць. Потым рэвалюцыі, грамадзянская вайна і, глядзіце, у Савецкім Саюзе усходняя Беларусь калектывізацыя спачатку, а потым пасля вайны калектывізацыя і ў заходні час. А што такое калектывізацыя? Гэта значыць, селяніна зноў ператвараюць у прыгоннага чалавека. Вось прыгонны ён быў уласнасцю пана, да? А тут ён уласнасцю дзяржавы. Прыгонны не мог нікуды з'ехаць. І гэты не мог нікуды з'ехаць. Чаму? Таму што да Хрушчова у калгаснікаў савецкіх не было пашпартоў. А куды ты без пашпарта поедешь? А як прапіску атрымаць? Ніяк. І ўсё, вось людзі прымацаваныя да гэтай зямлі. Зразумела, што вось праца, як на пана была, нават лепшая была. А тут, ты працуеш на калгасным полі, ўсё дзяржава адняла. А як выжываць? Вось у тебя есть гэтыя соткі, на гэтых сотках ты выжываеш. І фактычна гэта амаль тыя ж умовы, якія там былі ў 19 стагоддзі. І потым вось такі гэты цуд, савецкі залаты век, ён шмат у чым звязаны, што у савецкай Беларусі упершыню пры Хрушчове беларусы прыйшлі да ўлады. Бо раней, хто трымаў уладу? Першы секретарь, так? І былі там усе, хто заўгодна, толькі не беларус. Прыйшоў спачатку Мазуров, потым Машэраў. Шмат іх крытыкуюць, асабліва Машэрава, што ён быў русіфікатарам. Можна гэта абмяркоўваць, але галоўнае, што яны былі ўсё ж такі свае і думалі пра Беларусь. І яны выдатна разумелі, што вось гэтая вясковая Беларусь, яна заўсёды будзе беднай. А што трэба будаваць індустрію. І яны выцягнулі, трэба аддаць ім належнае, выцягнулі з Масквы вялізнейшыя грошы. І паглядзіце, у 59-м годзе, 59-м годзе, гэта першы перапіс пасля заканчэння вайны. У гарадах жыло 29% насельніцтва ўсяго. То бок аграрная краіна, да? А там праходзіць літаральна 3 дзесяцігоддзі і такі вось індустрыяльны выбух, і пабудавалі ж гэтыя гіганты, нафтаперапрацоўкі, хімічныя камбінаты і гэтак далей. І плюс Хрушчоў даў пашпарты, воля. І гэтая маса, яна вырываецца з калгаснага прыгону ў горад. А ў горадзе, асабліва ў Мінску, там люди успоминают, 2-3 гады пожил у інтэрнаце, потым ужо даюць кватэру.
І ў гэтай кватэры цэнтральнае ацяпленне, і гарачая вада, і ледоўня, і тэлевізор. І ўсе гэта ўспрымалі як цуд. І ўсё гэта вось, ну да, пры савецкай уладзе так адбылося. Да гэтага трэба дадаць, што Беларусь стала такім палігонам русіфікацыі. Зараз пра гэта падрабязнасці яны выяўляюцца, але вядома вельмі добра, Хрушчоў быў у Мінску беларускім дзяржаўным універсітэце. Мазураў выступаў першым на беларускай мове. Хрушчоў сказаў: твою мать, я нічога не зразумеў. Давай на рускай мове. І потым ён кажа, што вось, а ён жа паабяцаў, што за 20 год камунізм пабудуюць. Ну што тая нацыя, якая першая перайдзе на рускую мову, будзе першая ў камунізме. Всё. Замянілі Машэрава. Машэрав быў свой, але паслухмяны. Всё ж таки это была не тотальная русифікацыя. Таму што, ну, Буравкіна ён паставіў на тэлебачанне. У Буравкіна ва ўспамінах было, што ты давай тут за беларускую мову, а я не магу, бо меня на наступны дзень здымуць. Вось такое было. Супярэчлівая, конечно, асоба, але вось вот факт, вот, што адбыўся цуд. Таму і такая памяць, ностальгія па Савецкім Саюзе, па ўсяму. І Лукашенко таму прыйшоў да ўлады, таму што, шчыра кажучы, ўжо там у 70-е годы Савецкі Саюз каціўся пад адхон. Гэта было бачна, асабліва калі вось раптам там у сярэдзіне 70-х ежа знікла. Я гэта вельмі добра памятаю. Вось знікла і ўсё. А ў Беларусі быў такі вось аазіс. Всё ж таки штосьці было. Напрыклад, ва ўсім Саюзе знікла сметанкавае масла, да? І потым хтосьці з Масквы прыехаў: а у вас усё ёсць. І ўсё, і ў нас знікла, а потом з'явілася такое бутерброднае масло, ну там, можа, адсоткаў 50 было. Тлушчу, это эрзац такі. Вось, усе зайздросцілі беларусам. Я ведаю, што прыязджалі з іншых рэспублік, там, асабліва там Сібірі, з Цэнтральнай Азіі, ну ўсё, гэта сапраўдны камунізм, да, вот так. І таму гэтая ностальгія ёсць. А Лукашенко ён абяцаў: всё, мы зараз там запустим завод, вернемся вось у гэты залаты век. Лукашенко, на ваш погляд, ён прыхільнік рускага свету? Ці ён проста імітуе гэтую прыхільнасць і вось неяк спрабуе і там, і нашым, і вашым, бо часам здаецца, што ўсё, ён аматар і прыхільнік. А часам здаецца: не, гэта маё, беларусізацыя такая не была павольная, але ўсё ж такі ёсць ноткі, што, мы гаспадары на сваёй зямлі. На ваш погляд, ён туды ці туды? Я думаю, ну ўвогуле гэта нават не рускі мір, ну ён савецкі чалавек, ён вось там і застаўся. Ну, якой ступені ён прыхільнік рускага міра, я не скажу. Тое, што ён вораг беларускай мовы і культуры, гэта абсалютна відавочна. Узгадываю апошнія там гады ў Мінску, 19-й год, стагоддзя БССР. Вы там на сябе кашулю рвеце, мы там за спадчыну савецкую. Як вы яе адзначылі? Ніяк. Нуль, по нулям. Тое, што вы лічыце пачаткам сваёй дзяржаўнасці, нічога няма. Затое там стагоддзя ВЛКСМ, о, всё там. Ну, вось ён у тым і застаўся. Так што, я думаю, ён такі савецкі чалавек, але бачыце, такі мадэрнізаваны Савецкі Саюз. Можна сябе ўявіць казіно ў Савецкім Саюзе. Не, конечно, а ў Мінску, калі ласка, што гэта, савецкая спадчына? Вось вы узгадалі 19-й год БССР, а мне БНР-100 узгадваецца. Гэта было прям вось круто. Так, мы больш адзначылі. Ну, я ведаю, проста мае сябры, яны пайшлі ў гарвыканкам і сказалі: ну, мы ўсё разумеем, мы не сябры, але 100 год БНР гэта раз на 100 год. І ты пагадзіліся. І там сапраўды каля опернага тэатру гэта было магутна. Дарэчы, іх і напалохала. Но тое, што яны БССР вот просто вот. Я разумею, што там трэба было 1 студзеня адзначаць. Ну, хто ж будзе такое адзначаць? Но пры гэтым вось
Юрый Дудь сверхпапулярны, але вось у яго ў наратывах все ж таки Расія гэта наша ўсё, дружба сярод усімі. Ну, ён не артыкуліруе трыедыны святы народ, але ўсё ж таки такая гісторыя. Слухайте, на ваш погляд, наколькі зараз шкодна ці не шкодна глядзець вось Дудзя з такімі наратывамі? Не скажу про Дудя, скажу вось усе мои контакты с так зваными хорошими русскими, я заўсёды завожу з імі гаворку, потому что для меня гэта маркёр. Калі вы лічыцеся дэмакратамі, як вы ставіцеся да меншасці? Гэта не толькі нацыянальныя меншасці, гэта могуць быць іншыя, гэта могуць быць мігранты, ЛГБТ і гэтак далей. І вось калі заходзе гаворка про нацыянальныя меншасці, все адразу ой, гук адключаецца. Не разумеюць абсалютна. З прадстаўнікамі гэтай меншасці у меня былі контакты, мы разумеем адзін аднаго выдатнейш, просто выдатна. Ну, дарэчы, гэта нашы такія прыродныя саюзнікі супраць рускага міра, супраць імперскай ідэі. У мяне там есть знаёмыя, якія жывуць у Расіі, і вось яны супраць вайны, але Расія павінна ўсё адно быць велізарнай, вялікай. Яны добрыя людзі, але яны іншыя. Ну, то есть, і для мяне гэта вельмі дзіўна. А як вы нават з такімі знаходзіць нейкія паразуменні, падходы? Я не ведаю, як ім гэта тлумачыць. Але ўсё ж таки, ну, паглядзіце, у Еўрапейскім звязе ёсць канвенцыя о правах нацыянальных, этнічных, моўных меншасцей. Яна была створана там дзесь у 90-е гады, у пачатку нулевых яе сталі прымаць. І вось як сітуацыя, напрыклад, змянілася ў Германіі. Там вот пасля гэтага прызналі, што ёсць нацыянальныя меншасці, і іх не шмат, але ёсць гэта датчане там на мяжы, цыганы, рома, і ёсць такія, якіх больш нідзе няма, гэта славяне, сорбы-лужычане, якія вось жывуць на ўсходзе, на паўднёвым усходзе Германіі, то бок яны там сотні гадоў пражылі, калі вакол увогуле такое было нямецкамоўнае асяроддзе, але выжылі. Вось, і ёсць фрызы. Фрызы гэта маленькі народ, яны на ўзбярэжжы паўночнага мора. Прызналі, што яны ёсць, і зараз там паціху адбудоўваецца сітуацыя. І самае галоўнае, вось у Германіі ёсць літаратурная мова, Hochdeutsch, а ёсць вялікая колькасць дыялектаў. І дыялекты яны вельмі моцна адрозніваюцца, асабліва паўночна-нямецкі дыялект, Plattdeutsch. Вось яго прызналі, што гэта мова рэгіянальная, і таксама пайшлі працэсы адраджэння. Паглядзіце ў Польшы, у сацыяльпэрэлеўскія часы нават не ўзгадывалі пра Кашубу. А вось Польша ратыфікавала гэту канвенцыю, кашубскую мову прызналі рэгіянальнай мовай, і зараз ідзе такое адраджэнне проста. І нават па перапісах бачна, што раней там было, можа, 1010-12, а зараз ужо сотні тысяч людзей сябе прызнаюць кашубамі. Калі Расію уцягнуць вось у гэта, то магчыма яны таксама зразумець. Але там праблема вось у чым, што трэба прайсці працэс паразумення з гэтымі народамі. Трэба зразумець, што вы іх абрабавалі. І абрабоўвае, і зараз ідзе, гэта бясконца. І ўсе гэтыя запасы там газу ў заходняй Сібіры, гэта ж не ваша, не руская. Гэта павінна належаць карэнным народам. Калі б гэта ім належала, то ніякія Дубаі бы не параўналіся бы з тым, што было там. І алмазы, якія ў Якуці, гэта якуцкія алмазы, а не рускія алмазы. То бок трэба з гэтымі народамі паразумецца. Трэба папрасіць прабачэння. Вот я калі вярнуся да саамаў, саамы яны жывуць не толькі ў Расіі, яны жывуць у Фінляндіі, у Швецыі і ў Нарвегіі. І раней там не ўсё было добра. І таксама іх спрабавалі асіміляваць, і таксама дзетак забіралі ў школы-інтэрнаты і гэтак далей. Але у Швецыі
дзяржава афіцыйна попрасіла прабачэння. Нарвежцы гэта таксама зрабілі. Нарвежцы пабудавалі сам універсітэт на саамскай мове. Гэта такая кампенсацыя за тое, што было ў мінулым. Вось ці гатовы рускія да гэтага? Я гэтага не бачу. Кароткі бліц. Адказваеце коротка. Я пачынаю сказ, вы скончваеце. Рускі мір пачынаецца ў той момант, калі Пачынаюць дакапвацца да суседа. рускі мір больш за ўсё баіцца. Калі яго спыняць? Самая небяспечная зброя рускага свету. Руская мова. Беларуская гісторыя, якая найбольш раздражняе Маскву. Вялікае княства літоўскае. Рускі свет трымаецца не на танках, а на Россупрацоўніцтве. самая вялікая памылка, якую беларусы зрабілі ў адносінах да рускага свету. Пусцілі ў свой агарод. Калі рускі свет калісьці скончыцца, то чаму? Таму што яго спыняць. Тут інакш быць не можа. Калі б рускі свет быў чалавекам, ён бы быў Вельмі агрэсіўным. адно слова, якое руйнуе ўвесь рускі свет. Не беларус. Вы вельмі класна і цікава распавядалі пра Машэрава. І я падрыхтаваў для вас бліц, норм ці стром, гістарычны персанаж для Беларусі. Пра Машэрава, здаецца, ўжо не будзем, вы класна ўсё распавялі. А давайте пройдземся па тых персонажах, якіх я накідаў. Пазняк гэта для Беларусі норм ці стром? А можна трошки вось даўжэй, да? Я вось некалькі гадоў таму прапаноўваў, ёсць такое паняцце альтэрнатыўная гісторыя, да? Калі бы не Лукашенко, а Пазняк стаў бы ў 94-м годзе прэзідэнтам, што бы адбылося ў нашай краіне? Зразумела, беларуская мова стала бы дзяржаўнай, але ці знікла бы руская мова? Не знікла бы, на пабытовым узроўні яна бы засталася. Быў бы саюз з Расіяй, саюзная дзяржава, наўрад. Ці ўступіла бы Беларусь у еўразвяз? Наўрад. Я таксама думаю, што хутчэй нечым так. Але ці стала бы, ці прадставіла бы Беларусь сваю тэрыторыю для нападу ў краіне? Не. 100%. Вось што такое Зенон Станіславович. Хутчэй ок. Мне шмат што не падабаецца у тым, што сёння кажа Зенон Станіславович, але гэта не змяншае яго ролю ў нашай гісторыі і ў тым ліку ў тым, што Беларусь у 91-м годзе стала незалежнай. Шушкевіч. Так, Шушкевіч хутчэй ок, але яму, мне здаецца, ўсё ж такі не хапала той рашучасці, паслядоўнасці, якая ёсць у Пазняка. Окей, а давайте пойдзем у сярэднія векі. Вітаўт. Мы не ведаем, кім быў Вітаўт, шчыра кажучы. Это калі б можна было да яго там падысці, з ім паразмаўляць, хутчэй ок. Таму што пры Вітаўце гэта росквіт Вялікага княства Літоўскага. Слухайте, а як вы ставіце да таго, што вось адзін час прапагандысты беларускія параўноўвалі Лукашенка з Вітаўтам? Гэта глупства, конечно. Гэта параўноўваць немагчыма. Слухайте, давайте тады яшчэ адзін персонаж з таго часу Ягайла. Плюс-мінус той же гістарычны перыяд, але... Не ок, конечно. Таму што зрабіў княства залежным ад Польшы. Таксама, можна сказаць, саюзная дзяржава, якая недобра скончылася для Вялікага княства. І для становішча беларусаў у ім таксама. А ў нас увогуле атрымліваецца вось у такіх саюзных дзяржавах ці не? Шчыра кажучы, лепш быць самім. Іншы гістарычны перыяд. Панамарэнка. Дзякуючы Панамарэнку не аддалі Палессе ўкраіне ў 39-м годзе. Гэта так. І не аддалі ў 44-м годзе Полацак Расіі. Але Беласток ніякага супраціву не было. А ў дадзеным выпадку не тое, што вядома, што Панамарэнка не быў беларусам, і ён тут быў дастаткова выпадковай асобай, як тады, проста латарэя працавала у Савецкім Саюзе, але ён успрымаў гэтую тэрыторыю як сваю. Тут такі тэрытарыяльны інстынкт у яго спрацаваў. Куды адносім, да ок ці не? Хутчэй не ок. Хутчэй не ок. А чаму ўсё ж такі не ок? Просто цікава паслухаць і плюсы і мінусы, бо тут такі вельмі
ну, усе персонажы яны такія, у іх свае есть хібы. Мне здаецца, тут таксама пра іх цікава паразмаўляць. Ну, скажем так, калі яго вот зноў жа такі параўноўваць там з Мазуравым ці з Машэравым, ну, свая тэрыторыя, але не радзіма. Для яго гэта было, ну, прыступка ў кар'еры. Пра фальклор. Вось вы вельмі класна распавядалі пра тое, што ў беларускім фальклоры вельмі шмат прымавак і прыказак пра тое, што маскалі нам не сябры. Сходу вось ваши топ-3, топ-3. Свіння не статак, маскаль не чалавек. Гэта ўвогуле такое. Ці там маскаля вядуць вешаць, а ён сваё гора цешыць. Ведаеце, адна з такіх вяршынь вось фальклора ў асэнсаванні адрознасці, есть такая прыказка: ваш пан, ну, зразумела, гэта польскі памешчык, а наш гаспадзін расійскі, чорт адзін. Што тут справа не ў тым, што ён там рускі, а тым, што ён эксплуатуе. Ну і што такое вот прыказкі, прымаўкі пра іншыя народы? Гэта гісторыя таго, якія былі дачыненні. Масква слезам не верыць, гэта ж таксама і беларуская прыказка. Вот. Гэта безлітасная асоба, вось, якая здзекуецца. Гэта ўсё запісы 19 стагоддзя. У тым ліку, ну, вось Іван Насовіч, аўтар першага слоўніка беларускага, ён таксама збіраў гэты прыказкі. Дарэчы, вараўскую прэмію атрымаў, але там гэтыя прыказкі ёсць. Ну, не толькі. А як так сталася? Ну, можа, проста не звярнулі ўвагі. Я не ведаю. А вось, так што ўсё гэта 19 стагоддзе. А хто был у 19 стагоддзе маскаль? Салдат. Вось і ўсё. Той, хто рабаваў. Я памятаю, нябожчык Неўкілевіч да мяне падышоў і кажа: ну, ўсё ж такі маскаль гэта салдат. Я кажу: а польскі салдат таксама маскаль? То есть гэта зразумела, які салдат. Ну, беларусаў жа яшчэ казалі, у маскалі забралі, да? То бок это вось як публіка Багрыма, да? Забралі лічына на палову жыцця у войска. Ніякага пазітыву няма. Абсалютна, па нулям. Няўжо настолькі дрэнна ў фальклоры адносіліся да маскалёў, што нават нічога пазітыўнага не было? То есть аніводнай прыказкі няма, якая бы мела пазітыўны характар. Абсалютна. Звычайна усе прыказкі пра іншых, яны, ну, іншы гэта чужы чалавек, да. Вельмі рэдка, калі бывае, што ў прыказках іншы выступае, ну, неяк добра. Але ў беларусаў гэта ёсць. Татары добрыя гаспадары. Вось так. І параўнайце, у рускіх там незваны госць хуже татарина, да? А у нас наадварот добрыя гаспадары. Таму што татары, вось яны тут жылі, з імі, з тутэйшымі татарамі ніколі канфліктаў не было. А заўсёды беларусы падкрэслююць, што з татарамі добра весці гандаль, бо яны не падманваюць, ну, іслам не дазваляе, дактрына. У 19 стагоддзі лічылася, што лепшае насенне, там цыбуля, чеснок, бульба, все гэта лепш браць у татарина. Вось так, таму і такое стаўленне. Ну і татары добра ставіліся да беларусаў, і шмат у якіх беларусаў, у тым ліку нацыянальных, дзе братоў Лускевіча былі татарскія карані. Слухайте, а ў чым розніца? Маскаль і русін. Беларусы сябе называлі, менавіта частка беларусаў называлі сябе русінамі. А можаце патлумачыць, чаму маскаль гэта асобна, русін гэта асобна? Традыцыйна беларусы сябе адрознівалі у гэтым, і был вось такі беларус у 19 стагоддзі ў Петербургу Кайтан Касовіч, які вельмі трапна заўважыў, што беларус ніколі не скажа пра маскаля, што ён гаворыць па-рускі, а скажа, што па-маскальску. Да, сапраўды называлі сябе русінамі, і гэта была такая агульная назва, не толькі беларусы, і украінцы таксама. І свядома адрознівалі сябе ад Масквы, гэта менавіта так. А вот эта руская свядомасць, яна ўжо была
агульны, ну, зноў жа гэты трыадзінны народ, гэта ўжо 19 стагоддзе. Працягнем вось гэтую думку, калі ўвогуле возніклі беларусы. Ну то есть ну гэта такая міф вось гэта, што іх Ленін прыдумаў гэтак далей. А давайте ўсё ж такі раскладзем па паліцах. Беларусы адкуль з'явіліся, бо яны тутэйшыя, яны ліцвіны, яны вось як мы кажам там русіны і гэтак далей. А калі вось беларусы сталі беларусамі? Беларусамі мы сталі, ну, вот дзесьці ўжо ў другой палове 19 стагоддзя. То бок былі нашыя продкі, якіх мы лічым сваімі продкамі, але называлі сябе яны па-рознаму. І гэта звязана з тым, што ну, вот ёсць такі стэрэатып, што калі мы сёння сябе усе называем беларусамі, да, то значыць і ў далёкай мінулым таксама ўсе толькі так сябе называлі. А такога на самой справе не было, бо людзі жылі у іншых сацыяльных групах і па-іншаму сябе асэнсоўвалі. Такая агульная самасвядомасць гэта самасвядомасць нацыянальная, а нацыі яны фарміруюцца, ну, у лепшым выпадку там з канца 18 стагоддзя. Да гэтага часу у асноўным жыццё чалавека праходзіла ў вясковых такіх калектывах, усе народы былі вясковымі. І там асэнсоўваліся две такія формы сувязі сацыяльнай. Вось тэрытарыяльная грамада, да, людзі тых, якіх ты вось бачыш на свае вочы, ці сваякі. У гэтым усё асэнсоўвалася. А каб так там, вот, чтоб там ад Брэста да Смаленска, ад Вільні да Чарнігова, этого попросту не могло быць. У меня был такі выдатнейшы сябра, мы разам вучыліся на гістфаку на розных курсах, Ігор Чэквін. Ён вельмі рана памёр. Вось, і ён займаўся вывучэннем беларускай ідэнтычнасці вот часоў Скарыны і более пазнейшага перыяду. Ён прыйшоў да высновы такое, што галоўнае для большасці беларусаў гэта была прыналежнасць да вясковай грамады. Вось там, ну, напрыклад, вёска Вічын, да, мы вічынцы, і гэта самае галоўнае. А хто там далей, гэта не так істотна. Было разуменне, што вось некалькі такіх грамад вясковых яны звязаны з нейкім горадам, і таму там пінчукі. Пінчукі гэта не тыя, хто жывуць у Пінску, а тыя, якім-то чынам мінчукі, случакі, гэтак далей. То бок больш такая шырокая тэрытарыяльная свядомасць. Апроч гэтага было тры такіх вялікіх рэгіёна традыцыйных. Гэта усходняя Беларусь, уласна Беларусь, ідзе сябе і называлі беларусцамі, і гэта зафіксавана ў крыніцах. Паўночна-заходняя частка Літва, дзе называлі сябе літвінамі, і поўдзень Палесся, тых, каго называлі палешукамі, але самі яны сябе палешукамі, ну, яны лічылі, што гэта нейкая такая крыўдная назва. І там былі такія вось лакальныя, там бужане былі, пінчукі, там загародцы і гэтак далей. А плюс да гэтага, ну, вось калі ў чалавека ўзнікала сітуацыя, калі ён выбіраўся з усяго гэтага, то там ужо трэба было вызначацца, але ў кожным выпадку ён мог сябе вызначыць по-рознаму. І вось гэтая вайна страшная 17 стагоддзя, і беларусаў уганялі ў Маскву і запісвалі, хто яны, і шмат хто пазначаў сябе як літвін-беларусец. А як гэта можа быць, што і адначасова западу не, гэта ён беларусец, але літвін, таму што у вялікім княстве літоўскім. І вось вельмі паказальна такая вот яна шмат пластоў ідэнтычнасці на прыкладзе Скарыны. То бок амаль у кожнай главе яго Бібліі там заўсёды напісана, што вылажана доктарам Францыскам Скарынай са слаўнага горада Полацка. Гэта ідзе як такі рэфрэн, і для яго гэта галоўная прыналежнасць да гарадской супольнасці. Потым глядзіце, калі ён паехаў вучыцца у Кракаў універсітэт, запісаўся літвінам.
Так, гэта зразумела для паляка, што ён прыехаў з Літвы. А калі бараніў доктарскую дысертацыю па ад, ён пазначыўся як русін. Бо італьянцам там гэта і літвіны гэта ўжо складана. Русін, да, гэта адтуль. Вось так гэта было. І вось тут дакладна сказаць, ну вось 1 студзеня там 1505 года з'явіліся беларусы, гэта проста немагчыма. Гэта былі нашыя продкі. Яны размаўлялі не на такой мове, як мы, але там шмат падабенства ёсць. У іх была іншая ідэнтычнасць, і інакш быць не магло, але ўсё роўна гэтыя нашыя продкі. Вось так да гэтага трэба ставіцца. Вы вельмі класна ў эфіры навагоднім у звычайным вечары спявалі песенку. Як павезлі Галю цёмнымі лесамі, прывязалі Галю к сосне валасамі, прывязалі Галю. Я папярэдзіў. К сосне валасамі запалілі сосну обымі канцамі. А якая, на ваш погляд, самая такая класная, крутая беларуская песня ці сказка, ці легенда, вось якую мы шмат хто не ведае, але якую беларусам трэба ведаць? Для мяне больш за ўсё кранальнае гэта купалле і папараць кветка. То бок, ну, купалле вядома, што гэта вось тыя дні, калі самая кароткая ноч, самы доўгі дзень, і калі прырода ўся жывая. Там дрэвы пачынаюць хадзіць, размаўляць паміж сабою, расліны лекавыя, яны набываюць найбольшую магутнасць. І вось у гэтую ноч можна знайсці папараць кветку, але калі вы яе хочаце знайсці, вы яе ніколі не знойдзеце. І што папараць кветка, яна адкрываецца толькі таму, у каго ўжо больш няма ні на што надзеі. А вось такім людзям. І, ну, мне здаецца, гэта наша сітуацыя, да? Што не трэба шукаць эту папараць кветку, яна сама адкрыецца. Але там адразу такія падрабязы, што дае папараць кветка. А калі вы яе сарвалі, вы можаце глядзець пад зямлю і ўбачыць там скарбы. Але ў беларускім фальклоры ва ўсіх рэчаў ёсць нейкі гаспадар. Да? І ёсць істоты, гэтыя скарбнікі, якія ахоўваюць гэтыя скарбы. І яны будуць у вас гэтую папараць кветку адбіраць. І таму трэба што зрабіць? Падрыхтавацца. Трэба далонь надрэзаць скуру і пад скуру туды засунуць і вось так зажаць, і тады папараць кветка застанецца з вами. Вось мне гэта страшэнна падабаецца, і асабліва тое, што ну, вось калі ўжо ніякай надзеі ні на што няма, вось толькі тады папараць кветка і адчыняцца. Як аматар Гаррі Поттера скажу, што ў нас стыбрила Роулінг сюжэт патаемнай комнаты, якая таксама адчыняецца толькі тады, калі сапраўды гэта патрэбна. Таму всё, лепш беларускі фальклор. Мы прыйшлі ў музей Новай Беларусі, дзе ў вас зараз будзе лекцыя пра 2020 год. Вы ў сваіх інтэрв'ю не раз адзначалі, што 2020 год галоўная падзея ў гісторыі Беларусі. Найноўш. Тут усё, скажем так, вельмі проста. Калі ўзяць гісторыя Беларусі, апошняя, ну, так скажем, 2,5 стагоддзя, да? Тыя сацыяльныя выбухі, якія адбываліся на нашай тэрыторыі, радыкальныя змены, яны заўсёды мелі нейкі эпіцэнтр па-за межамі Беларусі. Ну, вот Касцюшкаўскае паўстанне, эпіцэнтр Кракаў, да? Было часткова на тэрыторыі Беларусі, не ўсю захапіў. Потым паўстанне 1830 года. Эпіцэнтр Варшава. Таксама на Градзеншчыне, Віленшчыне адбываліся падзеі. 63 год, Каліноўскі, так? А тэрыторыя пашырылась,
Але ўсё роўна пачатак был у Варшаве. По маім такім адчуванням, Каліноўскі разумеў, што шансаў на поспехі не шмат, але як ён шляхціч не мог, чтобы он адмовіўся, здрадзіў. Не, пачаў гэтае паўстанне тут, так яно дайшло да горак, але ўсё роўна эпіцэнтр не ў нас. Рэвалюцыя 1905 года, першая руская. Ну, у Беларусі было шмат падзей, але ўсё роўна эпіцэнтр гэта Петербург, гэта Москва, гэта Одесса, броненосец Потёмкин, Лодзь. У нас гэта Рэха. Лютаўская рэвалюцыя 17 года. Гэта ўвогуле адна з самых таких аксамітных рэвалюцый. Просто з Петербурга прыехалі прадстаўнікі часовага ўрада, замянілі кіраўніцтва на месцы. Ну, бо там былі дэманстрацыі, падтрымка, ўсё. Ну і вось так заўсёды. Распад Савецкага Саюза. Ну, зразумела, што эпіцэнтр был у Москве. А вось 20-й год гэта выключна наша беларуская падзея. Конечно, там триггером был ковид, нагодай было шуканство на выбор. Але, так, ковид был по всему свету. А дзе яшчэ ў свеце была такая реакция? І таму вось гэта наша першая сапраўды беларуская рэвалюцыя, якая хоць і не дасягнула мэты, але вядома, што апошнія 2,5 стагоддзя каля 300 рэвалюцый сваёй мэты дасягнула 30-40%, не болей. Шмат якія рэвалюцыі не былі паспяховымі, але ўсё роўна гэта рэвалюцыя. І гэта вось выключна наша беларуская падзея, когда ўпершыню вялікая колькасць прадстаўнікоў грамадства заявіла о сваіх грамадзянскіх і палітычных правах і патрабавала фактычна смены сістэмы ўлады. Гэта рэвалюцыйная мэта. Таму я лічу, у нашай найноўшай гісторыі Беларусі гэта самая значная падзея. Няма, на ваш погляд, пасткі, што мы узгадваем усё, што адбывалася тады у 20-м, захоўваем, і нібыта гэта не дае там рухацца наперад і больш там цвяроза адчуваць, што сёння адбываецца ў Беларусі ў 2026. Нема грунтоўнага аналізу, чаму не адбылося. На мой погляд, але гэта мой абсалютна індывідуальны, што шанс быў 23 жніўня, калі людзі прыйшлі да палаца, а Лукашенко сел у верталёт. Ён сел у верталёт, паляцеў, а людзі развярнуліся і пайшлі. Не хапіла некалькіх тысяч, может, нават некалькіх соцень рашучых людзей, якія б зрабілі наступны крок. Лідар у палацы – гэта сімвол. А калі лідар садзіцца ў верталёт і ўлетае, то гэты сімвол улетае з ім. І тыя амапаўцы, якія там, і спецназаўцы, якія там былі, яны ўсё гэта бачылі лепш, чым мы. Ён уцекаў. Сталі б яны бараніць палац? Гэта пытанне. Але ён паляцеў, і я не ведаю, што там адбылося, ці там дарацы маскоўскія папрацавалі, а іх там хапала. Ці проста ён убачыў, што людзі развярнуліся і пайшлі. Але для мяне 100%, што ён тады уцекаў на верталёце. Зноў вяртаюся да пытання, пра якое сёння ў нас амаль уся перадача. 20-й год гэта удалая спроба адарвацца ад расійскага свету, расійскага міру? Ці не? Ведаеце, тады пытанне так не стаяла. Пытанне стаяла спыніць гвалт, выпусціць людзей і новыя выбары. Вось новыя выбары па чесніку гэта рэвалюцыйныя патрабаванні. І калі новыя выбары, то гэта суцэльная змена ўлады. Геапалітычныя пытанні не ўздымаліся. Абсалютна. А наступствы 20-го, яны дазваляюць нам вось адмежавацца ад рускай гісторыі, ад рускага свету, ці не? Бо мне здаецца, якраз такі тады шмат у каго вось зарадзілася гэта самасвядомасць, гэта беларускасць, гэта нацыянальная арыентаванасць. Я памятаю 16 жніўня, калі былі і БЧБ, і чырвона-зялёныя,
А потым, калі гэтыя чырвона-зялёныя сталі на аўтазакі ставіць, яны з вуліц зніклі. І людзі выбралі гэты сцяг. Ну і самае галоўнае, мы пачулі, што вось мы самі. Не нейкая там сусветная вайна, рэвалюцыя дзесьці там. Мы самі здольныя гэта рабіць. Мне здаецца, папраўце мяне, калі я не прав, 20-й год усё адно ён не скончыўся. Яны не перамаглі, а мы не прайгралі. Мне здаецца, гэта вельмі трапная фармулёўка. А што далей? Ну, то есть, вядома, што мы не ведаем, што далей, але чаму гэта ўсё вось на такі перыяд усё ж такі нікуды не рухаецца? Калі нас збівалі, калечылі, а некаторых забівалі у 20-м годзе, мы весь свет прасілі: дапамажыце. А што мы атрымалі адказ? Глыбокую заклапочанасць. Я ведаю, што гэта не словы, гэта будаўнічы матэрыял, бо дарога ў пекла, яна зроблена з глыбокай заклапочанасці. А імя гэтаму пеклу Акрэсціна, Буча, Гастомель. Я ўпэўнены, што калі бы Беларусь перамагла, Пуцін бы не пашоў на Украіну. І у той момант, я памятаю яшчэ, Макрону задалі пытанне, чаму ён не дапамагае беларускім пратэстоўцам. Мы зрабілі ўсё магчымае. Нам што, вайну пачынаць за Беларусь? А што магчымае было зроблена? Персанальныя санкцыі супраць Лукашэнкі, ну там некалькі дзесяткаў, усё. Сур'ёзныя санкцыі пачаліся пасля Ранейра. А самыя сур'ёзныя ў 22-м годзе, калі праставілі тэрыторыю. А ўсё, што было да гэтага часу, гэта было сімвалічна. І з іншага боку, я магу зразумець захад, які, ну, па-першае, яны самі казалі, мы не можам вызначыцца, хто перамог, каго падтрымліваць. І самае галоўнае, а хто ў 20-м годзе да таго ж Макрона мог звярнуцца вось наўпрост і сказаць дапамагі. А сёння ёсць каму. І ў гэтым розніца паміж ну, не мы адны вось у такой сітуацыі, так? І з тымі самымі палітзняволенымі. Паглядзіце, у Азербайджане 350, там, кажуць, ужо нават болей палітзняволеных. І там проста наш знаёмы на 18 год пасадзілі хлопца, выпускніка ПДУ. І нічога, абсолютно не прабіваем. Ну, а наших-то вызваляют, а чаму вызваляют? Трамп просто так бы их стал вызваляць, ему гэта цікава? Не. Таму што была папярэдняя праца сотен людзей, арганізацый, якія даўбілі. І вот зараз сітуацыя, калі ёсць каму сказаць дапамажыць, а ў 20-м годзе такіх людзей не было. І я магу сказаць, ну вось такіх сувязей міжнародных, якія сёння ёсць у Светланы Ціхановскай, у гісторыі Беларусі аніводны палітычны лідар не меў. Не, абсалютна сур'ёзна. Аніводны. Нема з кім параўнаць. А што вам, як гісторыку, дае надзею? Усе імперіі распаліся. Апошняя імперія гэта Расія. Нікуды яна не дзенецца. І пра Беларусь, ведаеце, ну вось калі ўзяць рэпрэсіі 30-х гадоў, да? Адні з самых жудасных у Савецкім Саюзе, калі мэта накіравана, ну вось як у самых усіх сабралі, хто быў пісьменны. У беларусаў было прыкладна так. Хто мае адукацыю, хто штосьці піша. І здавалася бы усё, да? Потым акупацыя, калабарацыя. І можна у чымсьці гэтых людзей зразумець, то есть той, хто пазбег сталінскіх рэпрэсій, ну, штосьці іншае, да? Вораг твайго ворага, он цябе не вораг, да? І колькі людзей потым сышло у 44-м годзе. Свядома бежалі ад савецкай улады. І што такое Беларусь пасля вайны? Ну, вось такая інтэлектуальная пустэльня, да? Потым вот я вам распавядаў пра гэты эканамічны цуд. Всё, аніводнай рускай школы,
Цуд дали, ты повинен стать русским. И все, у городах аніводнай рускай школы. Все. А адукацыя вышэйшая таксама на беларускай мове. Апроч беларускай філалогіі няма. То есть, здавалася бы, ўсё. Закаталі ў асфальт. А потым, у тыя ж самыя 70-е гады, з'яўляюцца маладыя людзі, пачынаюць там займацца фальклорам, з'яўляецца гэтая майстроўня спеўна-драматычная. Я вось да гэтага часу памятаю, як я ўпершыню убачыў і пачуў Вінцука вечорку. Гэта был пачатак 80-х гадоў. Нейкі лекторый такі мастацкі. Там был цудоўны лектар. Ну, в асноўным гэта было заходнееўрапейскае мастацтва, а тут ён запрасіў сям'ю беларускіх графікаў паплаўскіх. І яны там дэманструюць свае творы, і тут заходзіць нейкі маладзён. А все ж зразумела, вся прастора была рускамоўная, нейкія маладзёны на беларускай мове пытаюцца: а чаму вы, прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі, не размаўляеце па-беларуску? Гэта новасць як Чарнобыль бахнуў, прыкладна так гэта выглядала. І вот, здавалася бы, усё было знішчана. І раптам яно адраджаецца. Ну і адрадзілася. І вось калі б гэтага не было гэтага маладзёвага руху, не было там студэнцкіх гурткоў таемных і гэтак далей, то і ў 91-м годзе Беларусь бы не стала незалежнай. Просто няма каму было сказаць гэтае слово незалежнасць. Гэтая дэкларацыя аб незалежнасці 90-го года. Я недавно просто невялічкі артыкул на гэтую тэму напісаў. Ну, так, был Народный фронт, там разумели, что до чего, что империя катится под отхон. Прошли выборы, первые, яшчэ советская Беларусь, але больш-менш дэмакратычныя выборы. Прадстаўнікі Народнага фронта трапляюць у парламент, Верховный Совет, выступае Пазняк, кажа: нам патрэбна дэклараваць сваю незалежнасць. Яму кажуць: ты што, вар'ят? Хто ты такі? Адкуль гэтыя людзі? Потым праходзіць 2 месяцы, яны прымаюць гэтую дэкларацыю. Так што вот гэта наткняе, што сітуацыя можа змяніцца ў момант. І ўсё ж такі, здавалася, Беларусь павінны былі знішчыць яшчэ там у 17-м стагоддзі, у 18-м, у 19-м. Пакуль жыву. Яшчэ один бліц зраблю. Ага. Бо вы стаміліся ўжо, а вам яшчэ лекцыю чытаць. Ай, можа, ніхто не прыйдзе, ведаеце. Зараз, я тады паслухаю. Давайте я вам задам такое пытанне. Галоўны гістарычны персанаж у нашай гісторыі? Для мяне гэта Скарына. Усё ж такі. Так, гэта наша вяршыня. Які адзін міф пра Беларусь трэба разбурыць уже сёння? Трыадзіны народ. Якая самая недооценённая постаць беларускай гісторыі? Тут трэба будзе з каментарамі. Александр Марченко. Просто я не ведаю. Ага. Таму Александр Марченко — гэта нарадаволец, які быў рэдактарам часопіса Гоман. У 80-е гады 19 стагоддзя. У гэтым часопісе ўпершыню была сфармулявана беларуская нацыянальная ідэя. Надзвычай выразна і вельмі кваліфікавана. І вот, на жаль, на гэта не вельмі звяртаюць увагу. А як яна была сфармулявана? Яна была сфармулявана так, што з той нагоды, што гісторыя выпрацавала асаблівасці беларусаў як асобнага народа, ён мае ўсе правы на самастойнае існаванне. Правда, там казалі пра федэрацыю вольных народаў, вольнай Расіі і гэтак далей, але ўпершыню пытанне было пастаўлена менавіта так. Самая вялікая хлусня пра Беларусь? Прэзідэнт Лукашенко. Адно слова, якім бы вы апісалі расійскую імперыю? Этнацыд. Адно слова пра ВКЛ? Сваё. Адно слова пра сучасную Беларусь? Пераможам. Натхняць.
Хлопцы і дзяўчаты, вялікі вам дзякуй за тое, што дагледзелі гэтае відэа да канца. Для мяне гэта вельмі прыемна і гэта вялікая матывацыя рабіць Часник Лайв далей. Калі вам цікава гісторыя, абавязкова падпісвайцеся на наш канал «Загляне сонца». Там я з дапамогай вельмі крутой каманды расказваю вам цікавосткі пра беларускую гісторыю. Лайк, камент гэтаму відэа, бо ўсё гэта вельмі дапамагае нам зрабіць так, каб пра гісторыю Беларусі, пра ўвесь гэты трэш з рускім мірам побачила як мага болей народу. Ну і самае галоўнае, хлопцы і дзяўчаты, хай ваше жыццё будзе малінай. Всім пакуль.